Чым забаўляецца Лукашенко, што за перастаноўкі ён зладзіў у кіраўніцтве сілавікоў, а таксама што вядома пра закрыты дакумент уладаў і якую бяду пацвердзілі афіцыйныя лічбы. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Новы указ Лукашэнкі. Цяпер ён мяняе сілавікоў. Былы кіраўнік міліцыі Мінскай вобласці генерал-майор Астрейка быў зняты з пасады і прызначаны новым кіраўніком акадэміі міліцыі. Нагадаем, што ранейшы начальнік акадэміі генерал-майор Александр Васильев быў нечакана вызвалены ад пасады 12 сакавіка. Указам Лукашэнкі ён быў залічаны ў распараджэнне міністра ўнутраных спраў, але далейшы лёс Васильева, як і прычына яго раптоўнай адстаўкі, застаюцца таямніцай. У Мінску людзей кармілі з дыхляцінай, нават дзяцей у садках, а цэх перапрацоўкі падалі знаходзіўся ў адным будынку з апорным пунктам міліцыі. Улады гэтую справу засакрэцілі, але інфармацыю апублічыў Белпол, у рукі якога трапіў даклад генпракуратуры. З дакумента вынікае, што 5 гадоў у Мінску і раёне людзей кармілі мясам з могільнікаў. Выяўленыя ўдзельнікі арганізаваных груп, якія перапрацоўвалі падаль, забраную ў Гомельскай, Мінскай і Магілёўскай абласцях. Старшыня следчага камітэта Дмітрый Гара скіраваў ліст з падрабязнасцямі тагачаснаму прэм'ер-міністру Раману Галоўчанку. Публічна улады нічога пра гэта не казалі, але ўнутры сістэмы падняўся розгалас. Пазней віцэ-прэм'ер па сельскай гаспадарцы Юрый Шулейка разаслаў міністрам гандлю, сельскай гаспадаркі, аховы здароўя, старшыням аблвыканкамаў, а таксама старшыні дзяржстандарту просьбу разгледзець узнятыя следчым камітэтам праблемы. Следства лічыць арганізатарам схемы індывідуальнага прадпрымальніка Александра Старавойтова. Яго схема дзейнічала з 2021 па 2024 год і была наступнай. Старавойтаў меў пад кантролем 3 фірмы. Першая закупляла мяса і прадавала другой фірме пераапрацоўваць і фасаваць. Але штука ў тым, што законна купленую нармальную ялавічыну пасля змешвалі з незаконна здабытай, у тым ліку з падлай. Следства ў выніку даказала, што на пераапрацоўку паступіла не менш за 57 тонаў недабраякаснага мяса. Пасля фірма прадпрымальніка прадавала паўфабрыкаты оптам, у тым ліку дзяржаўнай кампаніі, якая забяспечвала прадуктамі садкі Мінска і раёна, а таксама школы і бальніцы. Малочная справа ў Беларусі ўжо была, справа артапедаў таксама, а цяпер, падобна, можа быць справа рыэлтараў. Стала вядома, што па ўсёй Беларусі сілавікі пайшлі па агенцтвах нерухомасці. Як мінімум у 10 агенцтвах адначасова прайшлі масавыя вобшукі. Вядома, што ёсць затрыманыя, у тым ліку і некаторыя кіраўнікі. Пры гэтым сілавікі прыходзілі да рыэлтараў не толькі ў сталіцы, але і ў рэгіёнах, і не ў буйныя кампаніі, а да сярэдніх гульцоў па рынку. Партал .бай, які працуе ў Беларусі, паспрабаваў атрымаць інфармацыю па тэме ў сілавых ведомстваў, але вынік чаканы, пакуль ніхто з сілавікоў афіцыйна не пацвярджае ані вобшукаў, ані затрыманняў і нічога не каментуе. Але ж партал Зеркала даведаўся некаторыя дэталі, і па іх інфармацыі справай займаюцца супрацоўнікі КДБ. Як мінімум у 3 рыэлтарскіх агенцтвах некаторых супрацоўнікаў і менеджераў забралі на допыты. Прычынай сталі крымінальныя справы па некалькіх артыкулах, адзін з якіх гэта ухіленне ад сплаты падаткаў. Афіцыйныя лічбы пацвярджаюць катастрофу. У Беларусі вялікая праблема са шлюбамі і разводамі. Свежыя даныя апублікаваў Нацыянальны статыстычны камітэт, і вось што атрымліваецца. За 24 год у Беларусі было зарэгістравана 46 242 шлюбы, і гэта амаль на 10 000 менш, чым годам раней. Пры тым, што колькасць шлюбаў прыкметна знізілася, колькасць разводаў практычна не змянілася. У мінулым годзе развяліся 34 866 пар. Прасцей кажучы, 3 з 4 шлюбаў пасля разваліваюцца і скончваюцца разводам. Нечаканая шчырасць і дзіўная лексіка высокапастаўленай чыноўніцы. Блогер Андрей Павук пазваніў намесніцы міністра сувязі Тацяне Рускевіч і спытаў пра блакіроўку Ютуба ў Беларусі. Вось што чыноўніца заявіла ў адказ. Мы же, даже если отключим его, люди поставят VPN и будут пользоваться, но у нас не будет инструмента, чтобы противоречить и противодействовать тому плохому, что про нас говорят. Дело в том, что YouTube – это очень хороший способ продавать услуги наших предприятий за пределы страны и этим обеспечивать работу экономики и выплату пенсий нашим гражданам. Сегодня вот этот инструмент – это хороший способ донести до всего мира, какая у нас классная страна. Мы пользуемся этим,
чтобы как раз весь мир о нас узнал только с положительной точки зрения. И вот уже подвижки пошли. Поэтому делать, как Россия от всего отгородиться, это плохая история. Нужно уметь рисками управлять, а не их удалять. Але тут узнікае пытанне, якім чынам праз YouTube прадаюць беларускія тавары. Але пакінем гэта на сумленні спадарыні Рускевіч, тым больш, што далей пачалося яшчэ весялей. Вот оно что. Значит, все-таки западники эти что-то хорошее могут нам предложить все-таки, кроме санкций. Дело в том, что в каждой стране есть ублюдки, а есть очень хорошие люди, которые живут с соседями мирно. И есть политика стран, которые против нас, потому что очень хотят себе наши земли. Есть страны, которые просто наблюдают, как же все-таки развиваются события. Адметна, што Рускевіч шчыра прызналася, беларускія і расійскія аналагі Ютуба нікому не патрэбныя. Затым, калі намесніца міністра пачала разважаць пра традыцыйныя каштоўнасці, павук яе трохі патроліў. І ў выніку Рускевіч прагаварылася, што ўсе бюракраты даўно ведаюць, хто маці Мікалая Лукашэнкі. Праўда, што паказальна, назваць імя Ірыны Абельскай чыноўніца ўсё ж не наважылася. У нас Александр Лукашенко со своим Колей непонятно от кого рожденным ходит и показывает пример. Почему непонятно от кого? Очень понятно. От мама кого? рядом, потрясающая женщина. Так от кого? Наверное, я не буду... Так вам же понятно. Конечно, понятно, и все знают ее. Так никому официально же не представляли, что это мама Коли и что зачем? жена. Зачем? А зачем ее представлять? Это ж честно должно быть. Хочет жить своей жизнью. Она потрясающая женщина, совершенно потрясающая. Она высококлассный специалист, спасает жизни людей. Причем очень высококлассный. Поэтому, хочет человек жить спокойно своей жизнью и не хочет вот этого всего внимания. Можно понять, совершенно можно понять. Нет, так можно понять и граждан, которые хотят пример традиционных ценностей и понять, на ком же все-таки женат Александр Григорьевич Лукашенко. Или нам тоже можно заводить так вот семьи? Он обожает своих детей. Так как любит детей он, надо учиться очень многим мужчинам в нашей стране. Он очень любит семью, он поддерживает своих родственников, он ценит землю. Вы знаете, наверное, из всех стран мира наш президент действительно заботится о нашей стране. Он в первую очередь о стране заботится и плюс еще о своей семье. А Лукашенко сёння прыдумаў сабе новую забаўку. Ён прыехаў проста на трэніроўку хакейнага клуба «Дынамо Минск», пераапрануўся ў сваю форму и пайшоў на лёд. Если вы еще будете кататься, давайте покатаемся немножко. Я Васю потренирую в воротах. А вы немножко закатку сделаете, или как у вас раскатка будет. Если вы не против. Да, конечно. Вася, забиваем! Але ж гэта быў толькі пачатак, бо пасля Лукашенко з клюшкай у руках выступіў перад хакеістамі з міні-лекцыяй. Трактор, запомните, это наши люди. Я посмотрел игры трактора. Это один в один ваша игра. Быстрая, иногда без оглядки. Команда, с которой можно играть. Но наши люди, потому что в свое время в Сибирь сослали всех белорусов. И они там Сибирь создавали, пол России. Поэтому это наши люди, белорусские. Но спорт есть спорт, поэтому будет все. Поэтому будет игра непростая и для всей страны. Звярніце ўвагу на двух яго спутнікаў. Побач з ім на лёдзе быў верны фаварыт Дмітрый Баскаў, які ў сістэме адказны за хакей. А на скамейцы Лукашэнку чакаў шпіц Умка, якога ён зноў прыцягнуў у лядовы палац, парушыўшы гэтым свой жа закон. Турмы на конкурс прыгажосці. На кастынг «Міс Беларусь» прыйшла дзяўчына, якая працуе кантралёрам у турме Магілёва. Эвеліне Макаравай 18 гадоў, і яна кажа, што марыла пра сваю прафесію з дзяцінства, а таксама спадзяецца на кар'ерны рост. Па словах дзяўчыны, яна сядзіць у дзяжурнай часці і ажыццяўляе нагляд за асуджанымі. Эвеліна думае працаваць у тым жа месцы яшчэ мінімум 5 гадоў, бо хоча паступіць на завочнае ў Магілёўскі інстытут міліцыі і атрымаць пагоны лейтэнанта. Адметна, што пасля дзяўчына плануе змяніць турму на яшчэ больш нечаканае месца і працаваць у ЛТП.
У ачарненні сваіх апанентаў лукашэнкаўцы не грэбуюць ужо нічым, і цяпер яны дакаціліся да таго, што з дапамогай штучнага інтэлекта згенеравалі фэйкавыя аголеныя фота актывісткі і вядучай Марыны Ментусавай. Гэтыя здымкі яны залілі на сайт для дарослых і пасля самі жа пачалі пісаць пра гэта ў ананімных прапагандысцкіх каналах. Сама жа Марына адрэагавала на гэта з гумаром. Слушай, ну понятно, что это искусственный интеллект, хотя бы потому что скулы очень красивые. И волосы гладкие. Ну, грудь у меня, стоит признать, во-первых, чуть меньше, но зато чуть подтянутая. Вот. И не такая накачанная спина. Но спасибо. Ну, красиво. На ее месте мог быть ты. Должен быть. Слушай, не, ну там кто-то просто... Кто-то зарабатывает, честно мне. У Віцебску прызначылі вінаватага ў трагедыі. Яшчэ 2 гады таму жыхары дома на праспекце Чарняхоўскага скардзіліся на снег і наледзь на даху. Камунальнікі пра гэта ведалі, але ніякіх захадаў не прынялі. І ў выніку глыба лёду з даху павалілася на 39-гадовую жанчыну, якая праходзіла міма дома, і ад траўмаў яна загінула. Цяпер за гэтую гісторыю будуць судзіць начальніцу мясцовага ЖЭУ, якую абвінавацілі ў службовай халатнасці. Маўляў, яна праігнаравала скаргі і не арганізавала чыстку даху, хоць абавязаная была гэта зрабіць паводле службовай інструкцыі. Цяпер жанчыне пагражае ад 2 і да 6 гадоў калоніі. Незвычайны эксперымент. Беларуская жанчына паставіла сабе выклік выдаткоўваць на ежу не больш за $20 на месяц. Такім чынам яна хацела забіць адразу 2 зайцаў, зэканоміць, а таксама атрымаць дэфіцыт калорый, каб схуднець. Пры гэтым яна амаль штодзённа выкладвае свой рацыён у тыктоку, дэманструючы, што яе дэфіцыт калорый гэта не праіснаванне выключна на хлебе і вадзе, а звычайныя стравы. Грэчка з катлетай, салата і кава без цукру на сняданак, суп з кіслай капустай на абед і кавалак пірага з начыннем з мяса і цыбулі на вячэру. У канцы сакавіка жанчына падлічыла свае месячныя расходы на ежу і атрымалася, што на прадукты ў яе пайшло амаль 89 рублёў, што больш за запланаваны бюджэт ажно на 27 рублёў. Але жанчына падкрэслівае, частка прадуктаў у яе засталася, таму ў красавіку яе 20-даляровы эксперымент працягнецца. Даляр-мутант. У адным з мінскіх банкаў падчас пераліку грошай у сховішчы супрацоўнікі заўважылі падазроную 10-даляровую купюру 1988 года. Калі прыглядзецца, то бачна, што на купюры не супадаюць лічбы і тэкст наміналу. Унізе банкноты напісана $1, аднак па краях значыцца лічба 10. Акрамя таго, на партрэце намаляваны Джордж Вашынгтон, як і трэба на 1-даляровай купюры. На дзясятцы быў бы іншы прэзідэнт – Гамільтон. Да таго ж, зверху на адным з бакоў ручкай напісана «Сувенірная прадукцыя». У выніку супрацоўнікі банка выклікалі сілавікоў, а тыя канфіскавалі банкноту і адправілі яе на экспертызу. Аказалася, што сама па сабе купюра сапраўдная, аднак першапачаткова гэта была банкнота наміналам у $1. Пазней лічбу 1 падчысцілі і зрабілі з яе дзясятку з дапамогай пёравай ручкі і чарнілаў. У выніку па факце падробкі завялі нават крымінальную справу. Трагедыя адбылася пад Гомелем. У шматкватэрным доме п'яны мужчына ўначы зладзіў скандал са сваёй сужыцелькай. Ад шуму прачнуўся сусед, які выйшаў у агульны калідор і зрабіў завагу дэбашыру. Той адрэагаваў экстраардынарна. Ён узяў у сваім пакоі нож і ўсадзіў у грудную клетку суразмоўцы. У выніку сусед памёр на месцы здарэння. Забойцу хутка затрымалі, і цяпер ён знаходзіцца пад вартай, прычым раней агрэсар быў судзімы за роўна такое ж забойства. У 2010 годзе зноў жа на падпітку ён таксама нанёс смяротны удар ножом знаёмаму. Акрамя таго, забойца мае судзімасці за крадзяжы і нават катаванні. У Мінску пачалі перапрадаваць так званыя блатныя нумары. Пачынаючы з сакавіка ў сталіцы выдаюць новыя рэгістрацыйныя нумары на машыны з 8 рэгіёнам. Самыя прыгожыя камбінацыі нумарных знакаў разабралі за лічаныя дні, і некаторыя ўжо выставілі іх на продаж за дзікія грошы. Напрыклад, нумар з 4 8 прапануюць за $4000. Але ж раней за прыгожыя нумары 7 прасілі яшчэ больш. Напрыклад, у 23 годзе уласнік нумара 7777 EE7 пісаў, што гатовы прадаць яго за $15 000.
Паглядзіце, якую прыгажосць стварае беларуская дызайнерка і мастачка Маргарыта Чудук. Дзяўчына вырабляе кішэнныя паштоўкі з выявамі вясковых хатак. Пры стварэнні аб'ёмных малюнкаў яна натхняецца рэальнымі домікамі. Напрыклад, у адной з паштовак Маргарыта увасобіла мемарыяльны музей Максіма Богдановича. Дзяўчына кажа, што часам людзі прысылаюць фота вясковых дамкоў сваёй сям'і, і яна робіць паштоўкі па іх, дапамагаючы такім чынам не згубіць сувязь з родным домам, нават калі туды пакуль немагчыма прыехаць. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.